Гей, прывітанне! Сёння я ў такім абліччы. Для таго, каб памыць прыбіральню, трэба хлорка. Я набыў ось такую разведзённую жидкую. Яе кудысьці дабаўляем. І, напэўна, адзін к аднаму можна развесці вадой, каб была не такая канцэнтраваная. Хаця можна і не разводзіць, каб было больш прадуктыўна. Ну а далей тряпочка. Не забываем про то, как оборонить ручки от химии. То есть некие хозяйственные перчаточки. И погнали! Хлорка добрая тым, что калі яе потым не ўсю смываць, яна высыхае і оставляе невялікі слой беленькі налёт, які не дае потым нейкаму грыбку ці плесені абразавацца зноў. Таму яе поўнасцю можна не смываць, але добра праветрыць памяшканне трэба. Всё. Дзесьці за хвілін 15 я ўсё зрабіў. Далей знімаем перчаточки, уключаем вытяжку у прыбіральні і выходзім наконец на свежае паветра. Пасля ўсіх гэтых маніпуляцый маечка будзе ваняць, волосы тоже крыху будуць ваняць, але маечку можна зняць, пасціраць, волосы, ну, праветрыць. І можна удыхнуць паветра. Всё, усім да пабачэння.